Польшчы трэба быць гатовай да падтрымання паўстання ў Беларусі. Гэтак у інтэрв'ю тэлеканалу Польсат выказаўся генерал Вальдэмар Скшыпчак, былы намеснік міністра нацыянальнай абароны Польшчы. Паводле генерала, калі ўкраінскі контрнаступ будзе паспяховым, беларускія добраахвотнікі рушаць на Беларусь. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаўт Сіўчык, запрашаю на галоўныя навіны ў аб'ектыве. Пад кропельніцы адразу ў Маскву. Лукашэнка зноў паляцеў у Расею. Таму гэта такая чыста фармальная дзяжурная паездка. Казахстан дапамагае рэжыму абыходзіць санкцыі. Экспарт некаторых пазіцыяў падскочыў у дзясяткі разоў. Ніхто не ўдзіўляецца, што там Казахстан 100 раз больш стаў там закупаць айфонаў, допустим. Никто не удивляется, все спокойно торгуют. Новое правило дорожного руху. От завтра фары обовязковые нават днем. Каб пазбегнуть дитячего травматизма на дорогах, с завтрашнего дня, нават у светлый час, кировцы мусять ездить с уключенными фарами. Дзеянні рэжыму могуць быць кваліфікаваныя як злачынствы супраць чалавецтва. Генпракуратура Украіны расследуе гвалтоўнае перамяшчэнне ўкраінскіх дзяцей у Беларусь. А дэмакратычныя сілы разам з дэпутатамі Верхоўнай Рады Украіны працуюць над тым, каб міжнародны суд у Гаазе выдаў дазвол на арышт узурпатара. Падрабязней Руслан Ігнатовіч. Украіна расследуе меркаваную ролю Беларусі ў гвалтоўным перамяшчэнні ўкраінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторый. Пра гэта заявіў генеральны пракурор Украіны Андрэй Косцін. Дзеянні ўкраінскай пракуратуры віталі сёння ў Брусэлі. Я лічу гэтую пастанову пракуратуры Украіны даследаваць залучанасць і адказнасць, што мусіць несці рэжым Лукашэнкі за незаконны трафік украінскіх дзяцей, вельмі справядлівую. Але не толькі за гэта мусіць несці адказнасць дыктатар Беларусі. Лукашэнка павінен быць прыцягнуты да адказнасці і за тое, што даў расійскім узброеным сілам тэрыторыю Беларусі для ўдару па Украіне. За тое, што расійскія ракеты ляцяць з тэрыторыі Беларусі. Расійскіх салдатаў трэнуюць на вашай тэрыторыі. І Беларусь мусіць атрымаць такі ж статус, як і ў Расіі, краіны, што падтрымлівае тэрарызм. Агенцтва Reuters адзначае, што адпаведная заява генпракурора Украіны была зробленая ў адказ на зварот беларускіх дэмакратычных сілаў, у якім сцвярджалася, што 2150 украінскіх дзяцей, у тым ліку сіроты ва ўзросце ад 6 да 15 гадоў, былі адпраўленыя ў дзіцячыя лагеры і санаторыі на тэрыторыі Беларусі без дазволу дарослых. Тую справаздачу рыхтавала народнае антыкрызіснае ўпраўленне, якое ўзначальвае Павел Латушка. Следства ідзе. Следства, мы спадзяемся, закончыцца тым, якую мы этому паставілі. Гэта ордэр на арэшт Лукашэнкі. Але залежыць гэта будзе, канешна, ад следчых і ад пракурора. Павел Латушка адзначае, што доказаў злачынства ўлады ў Беларусі вельмі шмат. Гаворка вядзецца пра, цытата, гігабайты фота і відэаматэрыялаў з канкрэтнымі асобамі, якія займаюцца перамяшчэннем украінскіх дзяцей на тэрыторыю і па тэрыторыі Беларусі. Адна з такіх асобаў – знакаміты паралімпіец Алексей Талай. У сваім тэлеграм-канале ён нават і не хавае, чым займаецца, дзякуе за дапамогу ў сваіх справах Александру Лукашэнку. Сваю дзейнасць Талай называе волонтёрствам. Мы благодарим всех тех, кто помогает нам. В первую очередь глава государства. Без его такой вот поддержки мы бы никогда бы не смогли так серьезно, так объемно реализовать вот ту всю гуманитарную миссию пострадавшим людям Донбасса. Это и Беларусь Калис. Эту группу нам помогли привезти РЖД. Народный депутат Украины Алексей Гончаренко, який репрезентует свою Украину у парламентской ассамблеи Рады Европы, отзначил, что гвалтовное перемещение детей – это найтяжейшее военное злочинство, и виноватым погрожает пожитевое зняволение. Политик обещает, что на протягу расследования, распочатого генпрокуратурой, Украина будет передавать всю информацию прокурорам Международного суда у Гаазе. И мы будем надеяться, что появится ордер на арест и Александра Лукашенко, так же, как он есть в отношении Владимира Путина. Напомню, что в резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, принятой в апреле, есть обращение к Международному уголовному суду изучить роль именно отдельно Александра Лукашенко
в этих преступлениях. Спадзяецца на гэта и Павел Латушка. Ён паведаміў Белсату, что команда народного антикризисного управления працуе над чарговую справаздачай, якая мае на мэце подтвердзіць факты злачынстваў супраць чалавецтва. Латушка удакладніў, что гэтым разам збіраюцца усе факты депортации беларускага насельніцтва, сексуальны гвалт з боку так званых сілавікоў і гвалт у дачыненні тых, хто застаецца у турме. У нас ёсць мэта. Гэта пакараць Лукашэнку. Да, хтосьці можа скажа, ну калі выдадуць яму там ордер, калі ж яго затрымаюць. Але заўсёды ўсе дыктатары, у адносінах да якіх быў выдадзены ордер на арышт, скончывалі альбо смерцю, альбо ў турме. Таму гэта той сцэнар, які цяжкі, можа доўгі, працяглы, але мы будзем ісці гэтай дарогай. Пра тое, што рэжым Александра Лукашэнкі блізкі да таго, што яго дзеянні могуць быць прыраўнаваны да злачынства супраць чалавецтва, казала і дацэнт універсітэцкага каледжу Лондону і спецыяліст у галіне правоў дзяцей Юлія Іофе. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Еўрапарламент патрабуе ад дзяржаваў аб'яднанай Еўропы і ад кіраўніцтва Еўразвязу як арганізацыі не толькі не адмяняць, але і ўзмацніць санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Пра гэта Белсату паведаміла прадстаўніца камітэту замежных справаў Еўрапарламенту Анна Фатыга. Сёння ў Брусэлі адбыліся дэбаты, дзе еўрадэпутатам нагадалі пра беларускіх палітвязняў і не толькі. Яраслаў Сцешнік працягне тэму. Беларусь стала краінай сфармаванага аўтарытарызму, ды імкліва ператвараецца ў калонію пуцінскага імперскага праекту. Такія высновы робяць аўтары справаздачы амерыканскай праваабарончай арганізацыі Freedom House, якая прааналізавала стан дэмакратыі ў 29 краінах Усходняй Еўропы, Каўказу і Цэнтральнай Азіі. Скажам шчыра, мы не ў найлепшай кампаніі па ўзроўні свабодаў. Дзеянні дыктатуры ў Беларусі адсочвае і Еўрапарламент. Адбываецца не толькі пераслед палітвязняў, ідзе вайна рэжыму Лукашэнкі супраць беларускага грамадства. Хвіліну таму ў зале камітэту замежных справаў Еўрапарламенту я паведаміла пра малазаўважную справу – русіфікацыю, якую вядзе рэжым Лукашэнкі адносна ўсяго народу. Еўрадэпутат Анна Фатыга нагадала калегам, што ў беларускім судзе Алесю Бяляцкаму не дазволілі, каб разгляд ягонай справы ішоў на беларускай мове. Алесь Беляцкі, заснавальнік праваабарончага цэнтру «Вясна» і лаўрэат Нобелевскай прэміі міру, быў асуджаны на 10 гадоў узмоцненага рэжыму за нібыта кантрабанду і фінансаванне масавага парушэння парадку. Гэта ўжо другі раз, калі Беляцкі за кратамі. Любы кантакт з уладамі ў Менску магчымы толькі пасля вызвалення палітвязняў без якіх-кольвік умоваў. Вызвалення палітвязняў – не прадмет для бясконцых перамоваў, не тавар для гандлю, а адзінае выйсце з тупіку, у які дыктатар завёў краіну і народ. Гэтую заяву жонка Беляцкага Наталля Пінчук зрабіла ў нарвежскім Лілехамеры, дзе прайшоў штогадовы сусветны форум за свабоду выказвання. Наталля Пінчук таксама асудзіла пазіцыю чыноўнікаў з Арганізацыі аб'яднаных нацыяў, у тым ліку генсека Антонію Гутэрыша, якія хваляць Лукашэнку за дасягненні ў ААНаўскай праграме і запрашаюць яго на саміт устойлівага развіцця. Прынцыповая палітыка дэмакратычнай супольнасці павінная зрабіць немагчымым лёгкае існаванне рэжыму, паказаць, што адказнасць панясе і сам Лукашэнка, і яго хаўруснікі, у тым ліку прапагандысты дзяржаўных медыяў. Дэпутаты Еўрапарламенту маюць больш выразную пазіцыю адносна Лукашэнкі, чым кіраўнікі краінаў аб'яднанай Еўропы, якія пад ціскам таго ж Гутэрыша не могуць прыняць наступны пакет санкцыяў супраць Лукашэнкі. Паводле інфармацыі, якую мае Белсат з дыпламатычных крыніцаў, кіраўніцтва Францыі, Даніі, Бельгіі, Вугоршчыны і Партугаліі выступала за адмену забароны транзіту беларускіх калійных угнаенняў праз Еўразвяз. Але клуб калійнага лобі можа змяніцца. Еўрапарламент стараецца націскаць на кіраўнікоў Еўразвязу і краінаў-чальцоў, каб увесці мацнейшыя і больш далёкага дзеяння санкцыі адносна рэжыму Лукашэнкі. Гаворка не толькі пра палітвязняў. Лукашэнка узурпатар, і ён вельмі інтэнсіўна дапамагае Пуціну весці вайну супраць Украіны. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», на сераду ў Беларусі прызнаныя палітычнымі вязнямі 1516 чалавек, але на справе лічба несправядліва асуджаных за палітычную пазіцыю можа быць больш у некалькі разоў. Праваабаронцы проста не паспяваюць апрацаваць усе прысуды, а часам сваякі баяцца паведамляць праваабаронцам пра вырак асуджанага, каб за кратамі не было непрыемнасцяў. Але гэта не мае сэнсу, кажа Ігар Ільяш.
человека признали политвязнем на уровне правооборонных организаций «Вясны» и сябровских организаций «Вясны», то это ни на что не уплывая. Бо на самом деле это вызначение политвязнем в первую чергу робят сами силовики, сама влада. То бок, яны докладно ведают, кто за что сидит. Журналіст Ігор Ільяш – муж нашай калегіі Кацярыны Андрэєвай, асуджаная на 8 гадоў узмоцненага рэжыму за тое, што яна выконвала сваю працу, вяла жывы тэлерэпартаж з жорсткага разгону пратэстаў на плошчы пераменаў у Менску. У інтэрв'ю «Радіо Рацыя» Ігор распавёў, што здароўе Кацярыны з моманту затрымання пагоршылася. Катя ему вельми стомленная физично и морально. И здоровье так само не полегчается за 2,5 года. Например, погоршился зрок. И агулом не стала я на больше выносливой за этот час. Як политичный аналитик Игор робить прогноз, что частку политвязнев могут вызволить у межах певного гандлю и прихованных домовленностей. Але тысячи политзневоленных белорусов выйдут на волю только после полной смены политической системы. Ярослав Стешек, Белсат. Лукашенко ж тым часам зноў у Москве і ўжо нават дакрануўся шчакою да Путіна. Прыляцеў на еўразійскі эканамічны форум, што прымеркаваны да паседжання вышэйшага еўразійскага эканамічнага савету. Кажуць, будуць разглядаць эканамічныя пытанні ўзаемадзеяння ў межах ЕАЭС, хаду выканання папярэдніх рашэнняў, адпаведныя рэгламенты. Цікава, аднак, якія пытанні ўзурпатар будзе абмяркоўваць непасрэдна з Пуціным. Прэс-служба Лукашэнкі пра гэта маўчыць. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак. Крыху акрыяў і зноў да Пуціна. Новы візіт Лукашэнкі ў Маскву фармальна звязаны з наведваннем Еўразійскага эканамічнага форуму, што праходзіць гэтымі днямі ў сталіцы дзяржавы агрэсара. Апошні раз ўзурпатар пабываў у Пуціна на парадзе 9 траўня. Тут экономичное питание, не выпадково Лукашенко наперед дни визита в Москву принял амбассадора Беларуси в России Крутого, и там обмерковали весь комплекс экономичных отношений Беларуси и России. И потом Крутый расповел, что Беларусь хотела бы удельничать во всех федеральных программах российских экономичных, якія фінансуюцца з федэральнага бюджэту. Апошнім часам колькасць расійскіх войскаў у Беларусі памяншаецца. Паводле ўкраінскай выведкі, на пачатак траўня на беларускай зямлі засталіся прыблізна 2800 расійскіх жаўнераў. На піку ж летась узімку было прыблізна 11 тысячаў. Таксама летась у Расею эшалонамі вывозіліся артылерыйскія боепрыпасы з беларускіх складоў узбраення. На гэтым фоне пытанне беспасярэдняга ўдзелу беларускай арміі ў вайне на ўкраінскай тэрыторыі выглядае менш актуальным. Але ці стала яно такім для Пуціна? Гэтае пытанне ўжо выходзіць з парадку дня, мне падаецца, і чым далей ідзе вайна, а яна ідзе не вельмі спрыяльна для Расіі, тым, я думаю, верагоднасці ўдзелу беларускага войска ў гэтай вайне змяншаецца. У той жа час у Беларусі пачалі ўзводзіць элементы гэтак званай лініі Хрэніна. На дарогах з'яўляюцца блокпасты і супрацьтанкавыя ўмацаванні па перыметры. Выглядае, што Лукашэнка цяпер сам можа баяцца ўваходу ўзброеных групаў, напрыклад, з тэрыторыі Ўкраіны, кажа палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Іншая справа, наколькі Расія тут можа быць некім гарантам, некім фактарам падтрымкі Беларусі ў выпадку некага крызісу. Потому что колено не может оборонить свою территорию, территорию своих областей, Белгородской, Бранской. Колено вот дроны над Кремлем могут заявиться, то какие тут гарантии может дать Россия и Беларусь? Так само подчас сустречи может стоять на парадку дня питания размещения ядровой зброи у Беларуси. Сёлета ў красавіку рэжым дэманстраваў нават упарадкаванне былога стратэгічнага сховішча баявых частак, а ў Расіі праходзілі навучанне разлікі аператыўна-тактычнага комплексу «Іскандэр-М» узброеных сілаў Беларусі. Таксама ішлося пра будаўніцтва сховішча ў Беларусі, але ўжо больш за месяц – цішыня.
Гэта не будуць пастаянна паўтараць. Тут пытанне ў іншым, наколькі беларускія вайскоўцы гатовыя да магчымай сітуацыі, калі ім запрапануюць усталяваць ядравую боегалоўку на Іскандэр і здзейсніць удар па суседняй краіне. Не будзем зараз канкрэтызаваць, іх некалькі. Я думаю, вашы гледачы добра ведаюць геаграфію і ўсведамляюць, што можа быць. У Расію прыляцеў старшыня Савету бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч. Заяўлена, што ён возьме ўдзел у сустрэчы силовиков из разных стран, якую организует Совет Безопасности России. Отметная заява Вальфовича про то, что Беларусь робить все необходимое для мирного урегулирования российско-украинского конфликта, да готовая снова выступить пляцовкою для перемоваў боков. Я думаю, что у пана Вальфовича немає. Я думаю, что у пана Вальфовича нема можливости вернуть життё тысячам людей, яких забили расейцы, что зайшли с территории Беларуси. Тому говорить про некие перамовы, это все одно, что Муссолини, еще до того, как его повесили на миланской бензоколонце, пропоновал бы свое посередництво заходним союзникам у перамовах с Гитлером. Поводле подликов, за летась агульная сумма финансования России своего одиного союзника режиму Лукашенко оценивается на 15 миллиардов долларов. Это рекордный показник, свечат эксперты. Владислав Корсак, Белсат. Беларускіх турыстаў, якія зніклі на Эльбрусе, ўдалося знайсці. МНС Расіі выявіла групу на вышыні 3800 метраў над вяршынёй гары Уцюг. Жыццю альпіністаў нічога не пагражае. Пошукавыя працы трывалі 36 гадзінаў. Сувязь з шасцю беларускімі турыстамі, якія выправіліся на Эльбрус, знікла 23 траўня. Яны нават не зарэгістраваліся для ўзыходжання на найвышэйшую горную вяршыню Расіі. 5642 метры над узроўнем мора. У Беларусі інфляцыя на харчовыя тавары вышэйшая, чымся ў сярэднім для Еўразійскага эканамічнага саюзу. Такія звесткі дае статыстычны дэпартамент гэтай арганізацыі. У канцы сёлетняга красавіка цэны на харчы ў Беларусі падраслі адносна леташняга снежня на 3,6%. У студзені красавіку ў параўнанні з леташнім аналагічным перыядам рост склаў больш чым на 10%. Растуць у Беларусі і цэны на платныя паслугі плюс 4,4% ў параўнанні са снежнем. За год яны выраслі амаль на 7%, а вось паказнікі для нехарчовых пазіцыяў у нашай краіне крыху ніжэйшыя, чым агулам у Еўразійскім эканамічным саюзе. Пасля снежня 2022 яны ў Беларусі падраслі роўна на 1%. За год крыху больш, чым на 7%. Еўразійскі эканамічны саюз яна 5 дзяржаваў, акрамя Беларусі ў яго ўваходзяць Арменія, Казахстан, Кыргызстан і Расія. У беларуска-казахскім гандлі адбываецца ажыўленне. Рэзка выраслі пастаўкі з Казахстана ў Беларусь. Электронікі, акумулятараў, падшыпнікаў ды іншых тавараў побытавага і прамысловага прызначэння. Прычым рост па некаторых пазіцыях адразу ў дзясяткі і нават сотні разоў. Найбольш імаверна, што такім чынам у Беларусь трапляе прадукцыя, якую краіны захаду прадаваць у нашую дзяржаву забаранілі. То бок рэжым Лукашэнкі з дапамогай Казахстану, магчыма, абыходзіць санкцыі. Чаму казахскія ўлады даюць зялёнае святло такім схемам і ці ў стане Захад перакрыць каналы паралельнага імпарту, высвятляў Валянцін Васіленка. Экспорт з Казахстану ў Беларусь у шэрагу пазіцыяў не проста вырас, а падскочыў. Паводле свежых звестак казахскага бюро нацыянальнай статыстыкі, акумулятараў адтуль вязуць амаль у 4 разы болей, камп'ютараў ці не ў 20 разоў, а смартфонаў у 286 разоў, калі параўноўваць першыя кварталы гэтага і мінулага гадоў. Гаворка пра паралельны імпарт у Беларусь пад санкцыйнай прадукцыі, мяркуе эканаміст Олег Мазоль. Фінансавыя даходы ад суаддзелу ў абыходзе санкцый для трэціх краін перевышая политические дивиденды от долучения до международной санкционной политики. Я навод меркую, что існує своего шерогу конкуренция помеж країнами ЕАЕС за використання і компаній і юрисдикцій для обходу санкцій.
Подобно бизнес будет поширяться на фоне новых заборонов Злученных Штатов поставлять у Беларуси Россию шерог американских товаров от электроники до алкоголю и медичной техники. Агулом больше за 1200 позиций. Не надо кричать и плакаться по поводу сегодняшних санкций. Але Беларусь не может цалком обойтись без замежной продукции. Это не только смартфоны, але и высокотехнологичное промысловое обсталявание, запчастки до его и комплектовальные для вытворчасти. Например, с Казахстану сёлета стали импортовать помпы и подшипники. Что тут свое? Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей. Значит, ничего своего. Вязуть с Казахстану и легковые автомобили, чего ранее не было. А у Беларуси пропонуют спростить процедуру их параллельного импорта. Мы бы хотели, чтобы мерами законодательного регулирования были упрощены процедуры оценки соответствия, то есть той самой сертификации на ввозимые автомобили. Возможно, это позволило бы активнее использовать белорусским дилерам каналы так называемого параллельного ввоза. Казахские улады каналов обыходу санкций не перекрывают. У той же час статистику реэкспорту не утоивают и при необходимости готовы идти на контакт с заходними краинами в этом питании, каже финансист Расул Рысмамбетов. То есть есть такое хорошее выражение на английском, да, talk to me, поговори со мной. Если есть претензии, обязательно будут рассматривать. Но, насколько я знаю, вот приезжали ребята из США, с Евросоюза, с Великобритании, и они говорили, вот это нам не нравится, вот это не нравится. Ну, давайте думать над механизмами. Цяжар выканання санкцыйных абмежаванняў не павінен класціся на Казахстан, мяркуе Расул Рысмамбетаў. Па-першае, гэта вымагае ад краіны вялікіх выдаткаў. Па-другое, пытанні трэба задаваць вытворцам падсанкцыйных тавараў. Надо работать правительством, инициатором санкций со своим корпоративным сектором, который, допустим, никто не удивляется, что там Казахстан 100 раз больше стал там закупать айфонов, допустим. Никто не удивляется, все спокойно торгуют. Почему? Видать, война войной, але прибытки прибытками. Ці магчыма прикрыть параллельный импорт? Як вариант увести санкции супраць структурам, что его легализуют, каже Олег Мазоль. На мой погляд, найбольш уразлівай да другасных санкцый з'яўляецца нацыянальная сістэма сертыфікацыі. Гэта арганізацыі, якія выдаюць сертыфікаты адпаведнасці, і арганізацыі, якія выдаюць сертыфікаты крапаходжання тавара. То бок гандлёвая або гандлёва-прамысловая палата. Яны непасрэдна легалізуюць абыход санкцый. Некалі і беларускія кампаніі добра пагрэлі рукі на падобных схемах, якія раскрылі журналісты-расследавальнікі. Забароненыя заходнія харчы завозілі ў Расею пад выглядам беларускіх, напрыклад, крэветкі і садавіну з гароднінаю. Такая штука прикольная, беларуская, кстати, із крэветак делают, те, которые в беларускам море. Цяпер падобна з'явіліся казахскія смартфоны. То бок, пакуль лагістычныя шыліны не будуць прыкрытыя, заходнія тавары ў Беларусі імаверна не знікнуць. Валентин Василенко, Белсат. Вялізныя чэргі на МРТ і КТ, нястача дактароў і абсталявання, гаротны стан справаў у беларускай медыцыне напярэдадні раскрытыкаваў нават Александр Лукашэнка. Для развязання гэтай праблемы ён прапанаваў скіраваць асобаў, якія маюць патрэбу ў абследаванні, ў рэспубліканскі клінічны медычны цэнтр, гэтак званую лечкамісію. Там абслугоўваецца сам Лукашэнка разам з іншымі чыноўнікамі. Мы патэлефанавалі ў кантакт-цэнтр арганізацыі, каб даведацца, ці можна там бясплатна зрабіць МРТ галаўнога мозгу звычайнаму беларусу. Адказ быў адмоўным, але вось што нам адказалі ў адміністрацыі лешкамісіі. Подкажите, калі ласка, ці магу я зрабіць бясплатна МРТ? Вам паказана МРТ, вам далі направленне на МРТ, какія-то дактара, да? Ну так, але мне далі ў Віцебск. Кирование. Але там долго чекать. Я думаю, может, у вас можно худшее зарабить. Эти вопросы мы решаем оперативно с облздравотделами. Если у них нет возможности обеспечить МРТ в ближайшее время пациентам, которым показано, тогда пациентам на уровне облздравотдела выдается направление, и таким пациентам выполняется исследование у нас по показаниям. Это учреждение, в которое вы записаны, созвонится с нами, и мы определимся, когда вам раньше сделать. Канцэпцыя забеспячэння дарожнага руху зацверджаная ў Беларусі. Яе асноўныя задачы – скараціць колькасць дарожна-транспартных здарэнняў і загінулых у іх, ды знізіць цяжар наступстваў ДТЗ. А да ўвагі аўтамабілістаў ад заўтра рух толькі з уключаным бліжнім святлом фараў. Падрабязней Андрэй Сульжыц.
Набліжається літо, канікули, коли діти більш часу ладять на дворе. Часом без нагляду дорослих. Каб пазбегнуть дитячого травматизму на дорогах, з завтрашнього дня, навіть у світлий час, керовці мусять їздити з уключеними фарами. З 25 травня до 5 червня Державна автомобільна інспекція ладить спеціальну акцію «Увага, діти». Коли у гэтыя дні праігнараваць правіла улучшаных фараў, можна не далічыцца трох базавых велічыняў, якія пойдуць на штраф. Але трэба памятаць, здароўе дзяцей цаны не мае. В среднем 80% несовершеннолетних получают травмы на дорогах в теплое время года, с мая по октябрь. Большая их часть – летом, когда дети остаются без присмотра педагогов и родителей. За минулый год у Беларуси зафиксовали 3186 дорожно-транспортовых здарэнняў, якія забрали жизни 466 человек. Травмы атрымали 3384 особы. У параўнанні с 2011 годом колькасть ДТЗ скоротилась амаль удвоя, колькасть загинулых – у 2,5 разы, пораненных – у 1,8 разу. Дзяржаўтаінспекцыя спадзяецца, что позитивная динамика протягнется, дзякуючы профилактичным заходам. Ці зможа запаленное ближнее святло зрабіць наши дороги больш безпечными? Конечно, уключенные фары уплывают на безпеку. Машину видать издалека, и это вельми добро. Примус – это завсёды недобро. Але я являюсь прихильником того, чтобы весь час были фары уключены в машинах. Рухацца з улучшаным бліжнім святлом трэба, да прыкладу, і ў суседняй Літве. Не трэба гэтага рабіць, толькі калі аўтамабіль абсталяваны дзённымі хадавымі агнямі. З 2011 года усе новыя аўтамабілі ў еўразвязі мусяць мець такую прыладу. Калі ты праедзеш недзе пад камерай, то і камера можа сфотаграфаваць і прыслаць якісь невялікі штраф, ці там 10-20 евро, але ж за гэта штраф. Ці калі поліцейскія цябе могуць остановіць і звярнуць увагу, што фары не ўключаны, могуць не аштрафаваць нават, папярэдзіць. Але ці не будуць фары спажываць зашмат электраэнергіі ды садзіць акумулятар? Паводле нашага эксперта, запаленыя фары падчас руху не задзейнічаюць акумулятара, але могуць нязначна павысіць расход паліва. Канешне, гэта ўсё павелічаны расход электраэнергіі. І тымчасова электраэнергію вырабляе аўтамабілі генератар. Па гэтаму генератар патрабуе больш моцнасці, больш напругі, каб вырабіць гэту энергію, і ён на сваю работу траціць больш паліва. Пры гэтым наш эксперт дадае, першасная вашая бяспека. Добрай дарогі! Андрэй Сульжыц, Белсат. Москва ніяк не хоча адпускаць ад сябе Беларусь. Прэс-сакратар Путіна Дмітрый Пяскоў абяцае нават абараніць рэжым аднароднага паўстання. Былы віцэ-міністр нацыянальнай абароны Польшчы Вальдэмар Скшыпчык заявіў, што Польшча мае быць гатовая да ўзброенага паўстання ў Беларусі. А Варшаве варта падтрымаць тыя войскі, якія правядуць аперацыю супраць рэжыму Лукашэнкі. Да чаго рыхтавацца, абмяркуем у студыі Белсат. Праз момант застаемся разам. Thank you.
Бяспамятства, ганьба, расчалавечванне. Курапатам зноў не даюць спакою. У месцы пахавання ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў заўважылі чарговыя акты вандалізму. Некаторыя крыжы паваленыя, на іншых напісаныя непрыстойныя словы. А працаўнікі лясгасу сядзяць на абломках крыжоў і гуляюцца ў карты. Ніякай рэфлексіі над мінулым, так і ўмацоўваўся лукашызм з сучаснымі рэпрэсіямі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Віталд Сіўчык, гэта студыя Белсад. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, падпісвайцеся, калі ласка, на наш канал, стаўце ў падабанні і каментуйце, памятаючы пра захады ўласнай бяспекі. Сёння ў нашым эфіры. Давайце рыхтавацца да паўстання ў Беларусі. Польшча мае падтрымаць войскі, якія будуць весці аперацыю супраць Лукашэнкі. Рэзкая заява польскага генерала Вальдэмара Скшыпчака, які камандаваў усімі наземнымі войскамі краіны. Вылез на публіку і ўжо зноў паляцеў у Маскву. Лукашэнка ў чарговы раз з візітам у Пуціна. А Украіна расследуе датычнасць рэжыму да гвалтунага вывазу ўкраінскіх дзяцей. Чым абярнецца адпраўка ў так званыя аздараўленчыя лагеры? Перадусім, тая папярэдняя справаздача, якая была падрыхтавана народным антыкрызісным управленнем, была перададзена ўкраінскаму боку. Яна была накіравана ў адрас Генеральнай пракуратуры Украіны, таксама па дыпламатычных каналах ўкраінскаму боку. І пазней мы атрымалі адказ, ужо некалькі тыдняў таму назад, афіцыйны адказ Генеральнай пракуратуры, што сапраўды зараз адбываецца папярэдняе следства ў рамках крымінальнай справы па фактах дэпартацыі незаконнага перамяшэння ўкраінскіх дзяцей як на тэрыторыю Росіі, так і ў дадатку на тэрыторыю Беларусі. Ідзе следства, збіраюцца факты, матэрыялы, іх даволі дастаткова, іх усё больш з кожным днём. Гэта гігабайты фота, відэаматэрыялу, гэта канкрэтныя асобы. Калі мы кажам менавіта пра незаконны дзеянні ў адносінах да украінскіх дзяцей сірот, гэты ўсе матэрыялы назапашваюцца, таксама перадаюцца ў міжнародны трыбунал у Гагу. Генеральная пракуратура Украіны распачала крымінальную справу датычную ролі рэжыму Лукашэнкі ў прымусовым вывазе ўкраінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. Гэтаму расследаванню папярэднічала заява беларускіх дэмакратычных сілаў, паводле якой 2150 ўкраінскіх дзяцей ва ўзросце ад 6 да 15 гадоў адправілі ў так званыя аздараўленчыя лагеры і санаторыі на тэрыторыі Беларусі. У цэлым з тэрыторыі Ўкраіны былі вывезеныя больш чым 19 тысячаў дзяцей, якія жылі ў Данецкай, Луганскай, Запарожскай, Херсонскай і Харкаўскай вобласцях. Паводле ўкраінскай пракуратуры іх вывозілі ў Расію і часткова ў Беларусь. Лукашэнкаўцы не хаваюць гэтага факту і называюць яго аздараўленнем дзяцей Донбасу. Вядома пра прынамсі 4 месцы, куды вязуць дзяцей з Украіны, гэта летнікі Дубрава і Зубраня, а таксама Астрашыцкі гарадок і Залатыя пяскі. Справаздачу пра незаконнае перамяшчэнне ўкраінскіх дзяцей у Беларусь на пачатку месяца зрабіла народнае антыкрызіснае ўправленне. Падчас 4-га саміту Рады Еўропы, што прайшоў у сярэдзіне траўня ў Рэйкявіку, была выказаная сур'ёзная занепакоенасць у сувязі з гэтым фактам. Да нашага эфіру далучаецца Александр Мэрэшка, кіраўнік камітэту замежнай палітыкі Вярхоўнай Рады Украіны. Спадар Александр, вітаю вас. Добры вечар. Ці пасля пачатку вось гэтага расследавання ад імя Генеральнай пракуратуры Украіны мы можам казаць, што ў Кіеве яшчэ мацней пачалі заўважаць ролю рэжыму Лукашэнкі ў расійскай агрэсіі? Ну, мы все видим, мы все прекрасно понимаем. Дело в том, что ну, я могу об этом говорить не только как депутат, но и как профессор международного права, как юрист-международник. Вот четко прослеживается то, что режим Лукашенко является соучастником очень тяжких международных преступлений, которые совершает государство-агрессор России. То есть это и агрессия, и здесь к огромному сожалению, Беларусь является соучастником этого преступления. Ну и добавилось еще одно тяжкое преступление – это соучастие в геноциде украинского народа. Я хочу напомнить, что согласно конвенции 1948 года о предупреждении преступления геноцид,
передача детей из одной социальной группы в другую является как раз таким преступлением, геноцид. И режим Лукашенко является соучастником этого преступления. Кроме того, речь идет также о нарушении законов и обычаев войны, международного гуманитарного права. Чем погрожає режиму гэтае расследаванне? Ці можа так статься, что Украина, например, украинские органы выпишуть ордер на арешт узурпатора? Дело в том, что преступление геноцид является преступлением и по международному праву, и по национальному уголовному праву. То есть в нашем уголовном кодексе есть статья 442, которая вот как раз и предусматривает состав этого преступления геноцида. То есть Генеральная прокуратура, которая начала расследование, открыла уголовное дело, она должна расследовать его до конца, она должна привлечь, раскрыть это преступление, четко указать состав преступления, субъект, который совершил это преступление, является причастным. И, конечно, я не исключаю того, что на каком-то этапе появится и ордер на арест Лукашенко. Но кроме того, я бы тут не исключал такую возможность со стороны Международного уголовного суда, поскольку Беларусь участвует, по сути говоря, в тех преступлениях, которые входят в юрисдикцию Международного уголовного суда. Ці увогуле гэтае расследаванне Генеральнай прокуратуры можа быць неяк звязанае з Міжнародным крымінальным судом у Гаазе? Ці, уласна, гэтыя дзеянні маюць сувязь між сабою? В принципе, это отдельные механизмы юридические. Есть национальная судебная система, национальная система права, есть международная. Но они, по сути, могут параллельно идти параллельными путями и проводить расследование этих преступлений. Дело в том, что Международный уголовный суд играет как бы вспомогательную роль. Ну, и речь идет о тех государствах, которые являются сторонами Римского статута и участвуют в Международном уголовном суде. Но, во всяком случае, я вижу то, что это преступление будет расследоваться и национально, на национальном правовом уровне, то есть нашей прокуратурой, и Международным уголовным судом. На вашу думку, ці гэта означає, что Лукашенко, а так само ягоним чиновникам, які нават публічно не скрываюць того факту, что допомагають вывозить українських дзяцей на територію Беларусі, усё ж таки гэтым разом не удастся, як то кажуть, вийти сухим з болота, яким это не раз удавалося при допомозі Москвы? Это вопрос времени. Дело в том, что рано или поздно за соучастие в совершении этого преступления придется отвечать всем и в полном объеме. Это просто вопрос времени. Иногда международная система правосудия действует, скажем так, ну, довольно длительное время, но тем не менее результат всегда известен. От этого нельзя укрыться. И я уверен, что обязательно наступит момент, когда все соучастники будут привлечены к уголовной ответственности. У Брюсселі так само ведают, что Украина расследує меркованную роль режиму Лукашенко у гвалтовном перемещении украинских детей из оккупированных Россией территорий. Депутатка Европарламенту Сандра Калнієте вітає гэткае расследование. Давайте разом ее послухаем и потом вернемся до нашей разговоры. I think it's very proper decision. Я лічу гэтую постанову прокуратуры Украины даследовать залученность и отказность, что мусить нести режим Лукашенко за незаконный трафик украинских детей, вельми справедливую. Але не только за гэта мусить нести отказность диктатор Беларуси. Лукашенко повинен быть протягнуты до отказности и за тое, что дал российским узброенным силам территорию Беларуси для удару по Украине. За тое, что российские ракеты летят с территории Беларуси. Российских солдатов тренуют на вашей территории. И Беларусь мусить отримать такий ж статус, як і у Росії, країни, що підтримує тероризм. Я щиро переконана, що Лукашенко мусить отримати такий ж самий ордер на арешт Міжнародного трибуналу у Гаазі, який уже отримав Путін. Але не тільки це має значення. Ми тут, у Європейському парламенті, мусимо оказувати усе можливе підтримання білоруської демократичної супольності, щоб вона стала міцнішою, бо ніяка диктатура не існує вічно. Раніше чи пізніше вона лясне, і ми прагнемо, каб Беларусь мела дэмакратычную будучыню. Думаю, што ўсе мы гэтага прагнем. І з Петра Александра вы гаварылі пра тое, што пытанне адказнасці для злачынцаў гэта толькі пытанне часу. Як усё ж такі прыблізіць гэты час? Ці вы як палітык бачыце нейкія палітычныя крокі, якія магла б зрабіць Украіна для прыцягвання рэжыму Лукашэнкі да адказнасці? Такія шагі ўжо прадпрымаюцца. Как только я получил інфармацію
правозащитных белорусских организаций о фактах причастности Беларуси, белорусского режима к этому преступлению, то есть депортации украинских детей из оккупированной территории, я зарегистрировал вместе со своими коллегами, поскольку я являюсь членом украинской делегации Парламентской ассамблеи Совета Европы, мы зарегистрировали специальное предложение о резолюции, которое так и называется, о соучастии Беларуси в депортации украинских детей. То есть я надеюсь, что будет использован и этот политический международный механизм для проведения расследования. По-моему, необходимо использовать все возможные средства, все возможные механизмы, и юридические, и политические. Вопрос, как можно противодействовать этой ситуации, как можно привлечь к ответственности виновных лиц. Ну, здесь, например, ну, в первую очередь, например, санкции. Да? Необходимо усиливать санкции по отношению к белорусскому режиму, к режиму Лукашенко. Может быть, это будет оказывать какое-то воздействие и заставит все-таки вернуть украинских детей и прекратить вот, соучастие в этом преступлении. Разом з тим ми розуміємо, що Лукашенка не сяже на лаву підсудних, поки він фактично утримує владу, хоча робить це незаконно. Магчыма, ви чули сьогодні заяву былога віце-міністра національної оборони Польщі генерала Вальдемара Скшипчака, де він казав про те, що у Білорусі здариться озброєне повстання супраць режиму, і Польщі, на його думку, варто рихтуватися, щоб підтримати це повстання, що це є у інтересі. Что дотычыць Украины? Як Украина глядзіць на гэтую ситуацию унутры Беларуси? И ці Украина так само будзе у рашучы момант готовая до падтрымання дзеянняў беларускіх добраахвотнікаў унутры Беларуси? Украина руководствуется исключительно нормами и принципами международного права, среди которых есть, кстати, и принцип самоопределения. То есть мы уважаем право белорусского народа на демократическое самоопределение. То есть я думаю, что не исключено, что рано или поздно белорусский народ может избавиться от того диктаторского режима, который сложился и который совершил уже на сегодняшний день множество тяжких преступлений против прав человека. Это все может произойти. Я надеюсь на то, что рано или поздно Беларусь будет демократическим государством, свободным от диктатора. И, безусловно, мы настроены на то, чтобы строить нормальные, цивилизованные отношения с новой демократической Белоруссией. Ці можем казаць про то, что Украина так само будет створать некие умовы и оказывать, ну, таки такую допомогу для тех самых белорусских доброохотников, которые теперь воюют на боку Украины, так, супраць российского агрессора? Мы ценим то, что представители Беларуси, граждане Беларуси, которые оказывают на сегодняшний день нам серьезную помощь, они проливают кровь за нашу свободу. Знаете, есть известный лозунг демократов «За вашу и нашу свободу». Как раз речь идет об этом. По моему убеждению, эти люди, которые сейчас сражаются за свободу и независимость Украины, тем самым они сражаются за свободу и независимость своей родины, Беларуси. И обязательно наступит тот момент, когда Беларусь будет свободной. И я думаю, что эти люди, которые сегодня помогают нам, они, ну, станут, так сказать, и у руля новой свободной демократической Беларуси. Спадар Александр, дякую вялікі, што далучыліся да эфіру Белсату. З намі на сувязі быў кіраўнік камітэту замежнай палітыкі Верхоўнай Рады Украіны Александр Мэрэшка. Мы ж, спадарства, яшчэ застаемся на момант пры тэме таго, што генеральная пракуратура распачала адмысловае расследаванне па факце датычнасці рэжыму Лукашэнкі да вывазу украінскіх дзяцей. Гэтым разам у Беларусь. Сваё меркаванне наконт таго, ці будзе Лукашэнку, як і Пуціну, чакаць трибунал у міжнародним кримінальним суді за депортацію українських дітей. Меркуванням поділився народний депутат України, керівник міжфракційного об'єднання за демократичну Білорусь Олексій Гончаренко. Я вважаю, що Лукашенко, безусловно, заслуговує бути на скам'ї підсудимого в Гаагі. Ми, Україна буде по мірі розслідування передавати ці всі дані в прокурорам міжнародного уголовного суду. И мы будем надеяться, что появится ордер на арест и Александра Лукашенко, так же, как он есть в отношении Владимира Путина. Мы для этого, во всяком случае, будем прикладывать усилия.
И, собственно говоря, уже опять напомню, что в резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, принятой в апреле, есть обращение к Международному уголовному суду изучить роль именно отдельно Александра Лукашенко в этих преступлениях. Поэтому на самом деле материалы по нему и обращение такое уже есть. Будем надеяться, что будет соответствующее решение. Что касается того, чем это грозит, но это тяжелейшее военное преступление вплоть до пожизненного срока. Конечно, Лукашенко по-хорошему заслуживает на смертную казнь, но в цивилизованных странах, конечно, смертной казни нет. Тем часом методы лукашенковских силовиков переняла администрация юридичного факультета БДУ, где учат выполнению законов. У официальном аккаунте установы опубликовали так званое покаяльное видео за ним со студентов. На камеру хлопец признается, что нібито распавсюджував звестки, которые, цитата, дискредитуют керавництво факультету и ячейку БРСМ. Адвокатка Мария Колесова-Гудилина у своем аккаунте назвала этот прецедент непосредным порушением презумпции невиноватости, то бок человека примусили у непроцессуальной форме признаться, что он учинил забороненное деяние. Поводле адвокатки, это подпадает под квалификацию 426-го криминального артикула «Злочинство супрать человечности», которое здесняется представником державы. Это так званое покаянное видео с оппонентами Лукашенко нередко публикуют правовладные ресурсы. Подобную практику правооборонцы лічат грубым порушением закона. Зрешты мы вось почули, что это конкретный артикул криминального кодекса 426. А в нашей студии появилась Кристина Рихтер, дарадца Светланы Тихановской у правовых питаниях. Кристина, витаю тебя. Витаю. Это уже Полночная Корея, чи не? Коли в установе, якая нібито вучить так, выкананию закона, вучить того, что повинно быть по законе, самые порушают закон, так грубо при этом. Ну, мне складно сказать полночной тени, але на самом речь я хочу сказать, что эта практика того, что администрация университета звертает увагу на то, что кажут студенты и в огуле фильтруя это выказывание публичное от студентов, это уже не першесное. Але такая практика, вось менавіта то, что было сказано, то, что заявляется практикой ГУБОПіка, это покаяльное видео, конечно, это первая практика. Это вельми, вельми турбуя, тому, что у вас стенах университета виновата, конечно, такого не повинно быть. Чи это не свидетельство про такой полный упадок юридичного факультета, наилепшей научной установы страны БДУ, наивысшей по рейтингу, когда они переймают методы вот этих бездумных амбалов, так, у балаклавах? Ну, это, конечно, пужает, что менавіта это зробил юрфак БДУ, а не некие, например, там, профессионально-технічные установы. Конечно, это пужает, но как бы, мне подается, что это может быть только початок. Это такий звоночек того, что это в вогуле упадок адукации белорусской, где уплыв менавіта вот, с державного боку, он вельми великий, и вот отбываются такие покаяльные видео. Мы ведаем славутую фразу узурпатора «иногда не до законов», сказанную им еще публично в 2020 году. И ведаем про то, что после подею за опошние годы колькость адвокатов в Беларуси изменшилась аж на четверть. Это ну, колоссальное такое изменшение. Ведаем, что 111 адвокатов подпали под политические репрессии. Многие, как, например, Максим Знак, сидят за кратами. Чи тут в вогуле можем казать про такие прикметы заборону на реальную профессию, так? Чтобы коли адвокат, юрист, коли он хочет реально реализовывать свою профессию, он просто не будет ее робить. Ну, это видовочно так и есть. Все верно. С 2020 года, коли еще было 2200 адвокатов на всю республику, зараз их засталось здесь около 1650, то бок 500 адвокатов были выкреслены подчас опошних трех годов. И видовочно, что зараз это увогуле великий челлендж знайсти адвоката по разных справах. Это начинается и от справы политвязню, и и это навод и мелкими дробными справами, потому что, например, есть районные адвокатские консультации, у яких в огуле нема ни водного адвоката. И коли мужу и жонце треба развестись и поделить майомость, то им приходится замовлять адвоката с некой иншой региона. Вот, тому, конечно, видовочно, что великие репрессии на адвокату зараз по водле оборонцев 7 адвокатов находятся за кратами. И, как бы, видовочно, что не только
те 100 і больше адвокатаў, якія былі выключаны з адвакатуры, але яшчэ таксама ёсць многа адвакатаў, якія самі выйшлі з адвакатуры за змену заканадаўства і за відавочна умову іх працы. Таму можна констатаваць тое, што зараз ёсць вялікая крыза адвакатуры і вялікая крыза ўвогуле дасяга людзей да юрыдычнай дапамогі, якая ім павінна быць гарантавана з боку дзяржавы. І відавочна, што гэта адбываецца з-за дзеянняў уладу Лукашэнка, якія спрабуюць выціснуць незалежных адвакатаў, якія адстойваюць інтарэсы сваіх кліентаў і свае прынцыпы і каштоўнасці. Ну і, канешне же, за ўвогуле таго, што так адвакацкую дзейнасць і быць справядлівым і прынцыповым адвакатам ўвогуле зараз ну, не, амаль што немагчыма быць у Беларусі. Калі кажам таксама пра адвакатаў, акурат яны выпускаюцца з юрыдычных факультэтаў, вяртаючыся да гэтай сітуацыі, якая здарылася ў БДУ. Выданне «Наша Ніва» ёй удалося датэлефанавацца, ведаеце, там да некаторых асобаў адказных, у прыватнасці вось Віктар Сухапараў, намеснік дэкана па вучэбна-выхаваўчай рабоце, сацыяльных пытаннях, зрабіў выгляд, што ён увогуле як бы ніколі не ведаў пра гэта відэа, кажа, маўляў, першы раз я ад вас гэта чую. А напрыклад, вось яшчэ адзін чалавек, Павел Гардзіюк, які з'яўляецца старшынём студэнцкага саюзу юрфака БДУ, гаворыць пра тое, што ніякіх каментароў да вас не будзе, а на конт сітуацыі я ў курсе пра ўсё. Як бы абсалютна не саромеючыся, так? Ці гэта не ёсць такое, як бы знеахвочванне людзей, каб яны паступалі на юрыдычны факультэт? Ну так, я па-першае скажу, што мне падаецца, што ўсе ўсё ведаюць на юрфаку, ды ўвогуле, як ва ўсіх універсітэтах што адбываецца, студэнты гэта бачаць і бачаць сваякі людзі звонку, то што адбываецца ў універсітэтах. Таму, ну і ўвогуле, без загада зверху, мне падаецца... Такія рэчы не робяцца. Без загаду, без ведама зверху, тым больш, што размішалася гэта ўсё ў афіцыйных каналах БДУ, дзе ўвогуле, там, ведаце, я скажу шыра, вось у 21-м годзе у мяне было мерапрыемства прызначана ў БДУ, і калі ў мяне вопшук адбыўся ў кватэры, падчас гэтага дня падчысцілі проста ўсю інфармацыю адносна таго мерапрыемства. Таму я упэўнена, што такія відэа ну, не могуць проста прайсці міма адміністрацыі універсітэта і нават галоўнай адміністрацыі БДУ. Гэта першае. А па-другое, ну, відавочна, што, канешне, студэнты, сутыкаючыся ўжо з такім падчас навучання, я прыгадаю сітуацыю з Кацярынай Віннікавай, якая падчас сваёй прамовы ў мінулым годзе на выпускным сказала пра Максіма Знака і іншых адвакатаў, якія былі выціснуты з прафесіі. Яна потым правяла свой выпуск часы па-за кратамі і вымушана была з'ехаць з Беларусі. Таму гэта выцісканне з прафесіі ўжо адбываецца падчас навучання і стварэння такіх лаяльных больш людзей. Ну, а потым так, відавочна, што людзі прыходзяць да прафесіі і бачаць, што адвакатура ісці небяспечна, бо гэта зараз вельмі незалежная структура, вельмі не незалежная структура. І таму як бы яны абіраюць ну, больш бяспечныя плыні юрыдычнай прафесіі, прынамсі пайсці юрыстам у некую арганізацыю, працаваць і там атрымліваць ліцэнзію на іншага роду юрыдычныя паслугі, але не адвакацкую ліцэнзію. Да што тут казаць? Я памятаю сам, як калі працаваў яшчэ ў Менску, як журналіст заходзіў, напрыклад, на тэрыторыю універсітэту, то было пачуццё, ну, параўнаў я, напрыклад, з Варшаўскім універсітэтам, было пачуццё, што заходзіш у нейкую ваенную зону. Рэжымны аб'ект. І там і правяраюць там, і заплечнік маглі праверыць, яшчэ што, ну, нейкае глупства рабілі на ўваходзе. Так што цяжка паверыцца правды, што без згоды адміністрацыі нейкія такія казусы могуць здарацца. Калі кажам зноў-такі пра юрыстаў і пра тых, хто навучае на факультэтах. Ну, слухай, гэта людзі, якія рэальна ну, аддаюць шмат гадоў свайго жыцця там, на зубрэнне гэтых законаў, якія ведаюць гісторыю права, так пачынаючы з Рымскай імперыі і гэтак далей, што закон не працуе назад. І, ну, гэта тое, што парушаецца кожны дзень у Беларусі, калі, напрыклад, людзей саджаюць за лайкі, пастаўленыя да таго, як нейкі матэрыял быў прызнаны экстрэмісцкім. Ось, як ты лічыш, гэтыя людзі проста згадзіліся з гэтым рэжымам, яны свядома прынялі гэтую ўсю хлусню і лічаць, што так нармальна, што вось нармальна жыць у краіне крывых люстэрак.
Ну, складана, конечно, сказаць, што ў галовах гэтых людзей, але ну так я нейкім родзе знакома з некаторымі выкладчыкамі і юрыдычнага факультэту, і ФМА, БДУ, і я магу сказаць, што гэта два зусім розных факультэты і два зусім розных падыходы нават да права. Адносна таго, што зараз адбываецца на юрфаке, мне падаецца, што ўсё ж такі так, гэта некая такая здзелка з д'яблам, таму што ну, іншым чынам, тое, што транслюецца, і тое, як навучаюць юрыстаў у Беларусі зараз, што вось ёсць толькі закон і трэба ім карыстацца, а бывае такой час, калі ўвогуле не да закону. Ну, гэта вельмі страшная практыка, гэта ўвогуле тое, што ламае вось сістэму правога і правой дэмакратычнай дзяржавы, таму што вось з гэтых асноў ўсё пачынаецца, таму гэтая практыка яна вельмі такая балючая. Крыстіна, у мяне тады пытанне, ці ўвогуле ёсць сэнс зараз ісці вучыцца ў юрыдычныя факультэты ў Беларусі, калі сітуацыя такая, што закон не шануецца нікім, і абсалютна можаш вучыцца 5 гадоў, напрыклад, там, і стаць адвакатам, а ўсё роўна, маючы 100% доказаў невінаватасці чалавека, гэтага чалавека пасадзяць. То бок твая праца практычна будзе ну, не шанавацца. Я лічу такім чынам, што калі чалавек вось, гарыць тым, каб быць юрыстам, ён павінен пайсці вучыцца. Калі ў яго няма іншых магчымасцяў, каб не вучыцца ў Беларусі, а ось толькі там, і ён гарыць тым, каб быць юрыстам, трэба ісці вучыцца. Таму што, відавочна, ну, навучанне в універсітэце это не толькі тое, што табе транслююць лектары. Гэта тое, што ёсць асяроддзе людзей, гэта таксама магчымасць там вывучаць літаратуру і гэтак далей. Таму ну, мне падаецца, што нават і зараз сярод тых вучняў, якія ёсць у юрыдычным факультэце, ёсць шмат людзей, якія многа чытаюць, многа думаюць, многа чаго глядзяць, аналізуюць, і яны стануць вельмі добрымі юрыстамі. Таму калі ёсць прага да таго, каб быць юрыстам, трэба ісці вучыцца. Але просто ведаць, што мір ён шырэйшы, ёсць міжнароднае права, якое значна больш цікавае і значна больш такое, ну, зараз выконваючыся, чым беларускія законы. Ну і ўвогуле маладыя юрысты новай Беларусі будуць патрэбныя. Сапраўды так, хоць ведаем, што на юрыдычныя факультэты па-ранейшаму вельмі складана трапіць, там вельмі высокія праханныя балы. Яшчэ адзін момант, калі кажам вось пра людзей, якія вучыліся на юрыдычных факультэтах, якія там выкладаюць, шмат гадоў займаюцца, як ты кажаш, гэтым вось поўным аналізам да таго, а вось як гэты закон працуе, а як той. Няўжо вось у людзей, якія падтрымліваюць гэтую сістэму, не з'явілася такая думка, што калі ў краіне не да законаў, то гэта можа датычыць і іх. Таму што ў нейкай нармальнай дзяржаве, калі закон працуе, то можа быць любых поглядаў, але калі ты не парушаеш закон, то нічога, ну, як бы ты маеш шанец абараніцца, так, у справядлівым судзе. У Беларусі абсалютна гэта немагчыма. Ну, я задаюся гэтым пытанням заўжды, асабліва гледзячы на тое, што ў топ судзі, якія выносяць палітычныя прысуды, выходзіць мая аднакурсніца, і таму вельмі часта гэта маладыя людзі. Так, так, і заўсёды я думаю, як бы вось якая матывацыя, таму мне вельмі складана насамрэч ацаніць з пункту гледжання сваіх каштоўнасцяў, свайго досведу, вось як так пагадзіцца на гэта, таму што, ну, мне падаецца, што немінуема ўсё ж такі гэта адказнасць яна прыйдзе. І я аналізуючы разумею, што калі не да законаў адносна да адной групы людзей, то не да законаў будзе адносна другой групы. Гэта відавочна, мне здаецца. Пры тым, што так, нават ну, з гісторыі Савецкага Саюзу таго самага. Таму што сістэма яна будзе пажыраць, ну, як вось гэтая змейка ў такіх старых гульнях там на мабільным тэлефоне, яна будзе пажыраць усіх. Таму мне вельмі складана прааналізаваць, што ў галвах у гэтых людзей, але ну, так, вось кажуць, напрыклад, там, што суддзі гэта больш адукаваныя прадстаўнікі той сістэмы, якія здзейснілі рэпрэсіі, у адрозненні, напрыклад, прадстаўнікоў там міліцыі, следчага камітэта і так далей, таму што ў іх ёсць адукацыя і разуменне. Ну, ну, можа так, але ўсё ж такі дагэтуль гэтыя людзі, яны вось пайшлі ў гэтую паску, яны там знаходзяцца ў гэтай сістэме. Ну, і мне падаецца, што калі ты ўжо здзейсніў вялікае злачынства, то вельмі складана спыніцца і падаецца, што, ну, як бы, можа, гэта сыдзе з рук. Але гэта не сыдзе, таму што зараз шмат хто, праваабарончая арганізацыя, грамадскія ініцыятывы фіксуюць усе парушэнні, і все гэта доказы яны будуць палягаць у тых справах будучых да прыцягнення да адказу. Ну, што тут казаць, калі нават вось злачынствы нацыстаў у 40-е гады і тое зафіксавалі і знайшлі потым вінаватых, а тут цяпер у эпоху інтэрнэту толькі адно такое у мяне такая думка напрыканцы закралася, цікава, што сабе думалі гэта 22-гадовыя прокуроры,
альбо 30-гадовыя суддзі, замешаныя ў страшэнных палітычных справах, калі бачылі такога вось сіпатага чалавека з катэтрам, так, і што думалі, што будзе з іхнай будучыні, калі яны маладыя. Крысціна, дзякуй вялікі, што завітала сёння ў студыю Белсад. З намі у гасцях была Крысціна Рыхтар, дарадца Святлана Ціхановская ў прававых пытаннях. Спадарства, мы працягваем тэму рэпрэсію ў Беларусі. Палітвязень Андрэй Чудзінаў быў пакараны 2 гадамі калоніі за адзін фотаздымак з пратэставага маршу. 40-гадовага жыхара сталіцы абвінавацілі ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Справу разглядала суддзя Кастрычніцкага суда Менску Вольга Няборская. Падчас перабывання ў бабруйскай калоніі палітвязню не давалі магчымасці тэлефанаваць і ліставацца. Пазней Чудзінава перавялі на турэмны рэжым і змясцілі ў магілёўскую турму нумар 4. Падтрымайце спадара Андрэя лістамі салідарнасці, тэлеграмамі і паштоўкамі. Адрас неўзабаве з'явіцца на вашых экранах. Наш герой рубрыкі «Жыве». Заявы Міністэрства абароны Расіі пра знішчэнне дыверсантаў у Белгародскай вобласці зняпраўдзілі самыя дыверсанты. Камандзір расійскага добраахвотніцкага корпусу распавёў, што пасля прарыву кардону ў Белгародскай вобласці яны маюць толькі 2 параненых. Маўляў, спаленая тэхніка, якую паказвае Міністэрства абароны Расіі, належыць не ім. Паводле камандзіра РДК аперацыя была паспяховая, бо байцы здолелі бесперашкодна зайсці на расійскую тэрыторыю. Слава Богу, у русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас 2/300. По технике у нас только приобретение. Любое пересечение границы государственной с Российской Федерацией и успешное возвращение назад, безусловно, можно назвать успехом, да, потому что это территория врага, это временно оккупированная территория нашей Родины, вот, поэтому любое пересечение границы для нас уже является успехом, потому что мы ведем там диверсионную деятельность, пропагандистскую деятельность, разведывательную деятельность, безусловно. Плоды мы пожинаем сейчас, в том числе благодаря тому, что здесь такое количество журналистов со всего мира. Есть, еще раз говорю, трофейная техника, есть трофейное оружие. Касаемо населения Российской Федерации, ну, в наш чат-бот пишут люди, понятно, это могут быть агенты ФСБ, какие-то сумасшедшие, там, все кто угодно. Но в наш чат-бот пишут люди, я живу в Белгородской области, вы здесь надолго, пожалуйста, мы готовы перебегать границу, мы за вас, вы молодцы, парни, красавцы, вообще там, у меня 2-стволка, я достаю, иду за вас воевать. Ну, то есть, таких сообщений огромное количество. Якое значэнне мае ўварванне дыверсантаў на расійскую тэрыторыю, патлумачыў старэйшы аналітык у справе Расіі і Еўразіі ў Чэтхэм Хаус Кір Джайлз. Маўляў, гэтае дзеянне ў тым ліку пацвярджаюць, што супрацьдзеянне расійскай агрэсіі зацікаўленыя не толькі Украіна, але нават і самыя расейцы. There are a number of different positive impacts. Гэтае ўварванне ў Расію мае шэраг розных станоўчых наступстваў для абароны Украіны ад Расіі. Найперш гэта паказвае, што расійская мяжа не абароненая, і гэта, вядома, прымусіць Расію адвесці войскі ад абарончых рубяжоў у іншых частках Украіны, каб паспрабаваць умацаваць гэтую мяжу, паспрабаваць перадухіліць паўтарэнне чаго-кольвек падобнага. Але таксама, вядома, гэта частка ланцужка падзеяў, якія паказалі, што Расія не непераможная і Украіна можа нанесці шкоду самой Расіі. Калі мы згадаем, напрыклад, атакі беспілотнікаў на Крэмль, выбухі невялікіх прыладаў на даху аднаго са знакавых будынкаў расійскай дзяржаўнасці, усё гэта падрывае ўяўленне пра тое, што вайна не закране самой Расіі. Вяртаемся да Беларусі. Польшча мусіць быць гатовая падтрымаць вайсковую аперацыю супраць Лукашэнкі. Пра гэта ў эфіры польскага тэлеканалу Польсат заявіў генерал і былы намеснік міністра нацыянальнай абароны Польшчы Вальдэмар Скшыпчык. З ягоных словаў гэта адбудзецца, калі пры паспяховым украінскім контрнаступе беларускія добраахвотнікі ва ўкраінскім войску не складуць зброі і вырушаць у Беларусь.
Рыхтуймася да паўстання ў Беларусі, бо яно будзе. Гаворка пра тое, каб мы не праспалі гэтага моманту. Мы мусім быць гатовыя падтрымаць тыя войскі, што будуць праводзіць аперацыю супраць Лукашэнкі. У нас ёсць падставы ім дапамагаць, як і украінцам. У яго ўжо няма вайсковага патэнцыялу, каб перадухіліць такое паўстанне. Расія яму мала дапаможа, бо ў яе будуць свае праблемы. Як пачулі спадарства, вельмі рэзкая заява ад былога віцэ-міністра нацыянальнай абароны Польшчы генерала Вальдэмара Скрыпчака. А зараз спадарства хацеў бы гэтае слова меркаваць з Паўлам Усавым, сябрам беларускага нацыянальнага сакратарыяту «Вольная Беларусь», таксама вядомым палітолагам. Спадар Павел, вітаю вас. Добры вечар. Ведаю, што вы цяпер знаходзіцеся з візітам ва Украіне, разам таксама з Зяноном Пазняком. Як вы ўспрымаеце вось гэтыя словы польскага генерала? Наколькі гэта можа быць рэальнасцю, а не прыватным меркаваннем? Ну, вельмі пазітыўна, бо ў былых генералаў не бывае, таму і меркаванняў такіх популістычных у былых генералаў таксама не можа быць. Гэта ягоныя словы Скрыпчака ўжо сталі важным інфармацыйным поводам для абмеркавання. І гэта вельмі сур'ёзныя заявы, я думаю, што польскі бок разглядае такую магчымасць, прынамсі, не магчымасць, а такі з варыянт, як і іншыя суседзі, у тым ліку і Украіна. І самае галоўнае ў гэтай сітуацыі, калі мы кажам пра спадара і генерала, гэта тое, каб беларусы да гэтага былі гатовы, бо тыя структуры, якія зараз ваююць беларускія ў Украіне супраць агрэсіі. Тыя структуры, якія ваююць супраць расійскай агрэсіі, беларускія, яны фактычна маральна гатовы для таго, каб зрэалізаваць тое, што мы пабачылі у Расіі, вось у Белгародскай вобласці, ну і толькі в Беларусі са значна большым маштабам. Ну, а ўлічваючы і тэрыторыю Беларусі, ўлічваючы тыя настроі, якія ёсць у Беларусі, перш за ўсё, стомленасць ад Лукашэнка і ад ягонай дзейнасці, тое, што мы пабачылі ў 2020 годзе, то такі сценар вельмі верагодны. Вельмі добра, што еўрапейскія палітыкі, хаця не ўся Еўропа, гэта мы таксама павінны разумець, не готовы для того, каб такі сценарый реалізаваўся ў Беларусі, тым не менш тое, што гэта становіцца ўжо публічна тэмай для дискусій, для абмеркаванняў, вельмі важна і вельмі пазітыўна, што гэтыя крокі, прынамсі ў інфармацыйным плане, робяцца. І трэба галоўнае зараз, перш за ўсё беларускім СМІ, незалежным, мая рэкамендацыя, калі дазволіце, каб гэтыя словы ў бліжэйшай перспектыве не знікалі з павесткі. Іх трэба і трэба больш і больш сур'ёзна падымаць на ўзровень дыскусійны і рабіць інфармацыйны павесткі. Бо акрамя вайны ёсць у гібрыдным плане ёсць інфармацыйная вайна. І гэтыя словы і такую пазіцыю варта выкарыстоўваць. Спадар Павел, вось вы гаворыце пра тое, што полк Каліноўскага практычна беларускія добраахвотнікі гатовыя маральна да таго, каб зайсці на тэрыторыю Беларусі. І беларусы павінны быць таксама падрыхтаваныя да такога сцэнара. На вашу думку, а што трэба рыхтаваць беларусам унутры краіны? Як грамадзяне Беларусі ў тых умовах, якія цяпер пануюць, павінны дзейнічаць, і якія ў вас ёсць парады? Ну, пра гэта я неаднакротна казаў, яшчэ раз паўтару. Тут гаворка не вядзецца пра тое, каб беларусы ўжо зараз пачалі выходзіць там з віламі куды-небудзь, так, і займацца актыўным супрацьстаяннем ці партызаншчыны. Гаворка перш за ўсё пра маральна-псіхалагічную гатовасць. Калі такі момант наступіць, напрыклад, тое, што мы пабачылі ў Белгараде, дзе-небудзь у Гомельскай вобласці ці ў Берасцейскай вобласці, каб гэта найшло імгненны водгук ад беларусаў, каб яны не шугаліся такіх крокаў, каб яны ў маральным плане супрацьстаялі беларускай прапагандзе, бо зараз трэба ж таксама разумець, пабачыўшы, што робіцца ў Расіі, афіцыйная лукашэнкаўская прапаганда пачне
адмыслова дэманізаваць воблік каліноўцаў, страшчаць, як кажуць, пужаць насельніцтва. Вось гэтаму трэба супрацьдзейнічаць, і гэта і трэба умацоўваць у свядомасці беларусаў, перш за ўсё дзякуючы нашым незалежным СМІ, вось такія пазітыўныя чаканні. Спадар Павел, ведаем таксама пра такі бок, ну ведаеце, пэўны песімістычны, таму што ўвесь час прапаганда ў тым ліку шмат гадоў давіла на такі балючы пункт беларусаў, абы не было вайны, што няхай там будзе спакой, няхай усё мірна будзе вырашацца, ці не будзе так, што, як вы кажаце, сапраўды крытычная маса нашых грамадзянаў будзе шугацца такіх радыкальных дзеянняў. Ну, гэта ўжо задачы інфармацыйных сродкаў, беларускіх незалежных каналаў, Белсат, іншых радыё, каб па-першае сказаць, што вайна ўжо ідзе, што Лукашэнка беларусы ўцягнул у гэтую вайну, што зрабіў з краіны плацдарм для агрэсіі, што бомбы, самалёты, ракеты, якія ляцяць з Беларусі, бамбяць братоў украінцаў. Намагацца паказваць вось гэтыя здымкі, што вось зараз ідуць на фонам, пакуль мы размаўляем, і даносіць гэта. Да, канешне, будзе маса такая, якая будзе і Пуціна падтрымліваць, і мы гэта бачым нават па канцэрце ў Гародні. Будуць такія. Але трэба, каб прынамсі нашы прыхільнікі, альбо катэгорыя людзей, якія не акрэсліліся, не падпадалі пад расійскую лукашэнкаўскую прапаганду, каб мы маглі змагацца за іх свядомасць і ў гэтым плане зрабіць іх прыхільнымі да нас. Інакш, ну, пра што, ну, гэта ж вайна. Усе разумеем. Ну, і тым больш, што не ведаю, ніхто не прыхільнік таго, каб у Беларусь прыйшла поўнамаштабная вайна. Вось такія групавыя ўваходы, тактычныя групы павінны вырашыць пытанне без масштабных вайсковых дзеянняў. А я ўпэўнены, што калі мы, па-першае, будзем мець аслабленую Расію, па-другое, мы будзем мець аслабленага Лукашэнка. Лукашэнка, які будзе страшна баяцца, бо на сённяшні момант асновай ягонага існавання, ягонага рэжыма і ягонай моцы гэта апора на Расію. Кажаце, вы пра Расію, дарэчы, згадваў Маскву таксама і генерал Вальдэмар Скшыпчак, і на ягонае меркаванне у Расіі не будзе сілаў, каб дапамагчы рэжыму, калі сапраўды будзе народнае паўстанне ў Беларусі. Аднак адначасова прэс-сакратар Пуціна Дзмітры Пяскоў ўжо там адрэагаваў на эту заяву, кажа пра тое, што, маўляў, Масква будзе ўмешвацца, Масква дапаможа рэжыму Лукашэнкі, дапаможа ў супрацьдзеянні народнаму паўстанню і супрацьдзеянні Варшаве, так як яны гэта разумеюць. Вашае меркаванне, ўсё ж такі, гэта блеф ці не блеф? У 20-м годзе Росгвардыя сапраўды стаяла ля межаў Беларусі? Ну, тут усё ж такі генерал Скшыпчак, ён усё дакладна апісаў, і мы ўсе дакладна разумеем, што без аслаблення Расіі, без пераносу хаоса ў Расію сам Крэмль, ну, канешне, нашыя магчымасці будуць абмежаваны. Калі там застаюцца расійскія войскі, калі застаецца расійская падтрымка, калі Расія не развальваецца, то чакаць, што ў Беларусі пачнецца хістацца рэжым і створацца пазітыўныя ўмовы для ўнутранага пратэсту, бунту ці да знешняга заходу ў Беларусь мы не можам. Ну, ўсё ж рацыянальна ацэньваем, што сітуацыя безумоўна крытычная, краіна акупавана. Ну, але нейкія там падпольныя дзеянні, канешне ж, могуць быць, асабліва калі вайна перанесецца на тэрыторыю Расіі, нейкія пашкоджанні інфраструктуры, удары па расійскім пунктам вайсковым. Яно можа пачацца, але, канешне, такога поўнамаштабнага ўваходу і вызвалення Беларусі чакаць будзе вельмі цяжка, пакуль Расія сама не сустрэнецца з такімі праблемамі, якія не будзе вырашаны. Ну і яшчэ раз падкрэслю, менавіта пра гэта ж Вальдамар Скшыпчак казаў, пра гэта казалі ўсе тыя людзі, якія прадстаўляюць беларускіх вайскоўцаў. Ніхто тут шапка закідацельствам не займаецца. Тут, безумоўна, ацэнка здравая, і мы таксама павінны здрава ацэньваць, але разам з гэтым рыхтаваць у інфармацыйным плане грамадства да такога, што такі сцэнар верагодны. Спадар Павел, яшчэ адзін момант, які вельмі хацелася у вас запытаць, пачуць вашу думку. Ведаем, што цяпер полк Каліноўскага стварае
резерв з беларусаў, якія жывуць у еўрапейскім звязе. На вашу думку, наколькі тут увогуле роля дыяспары ў падзеях для будучыні Беларусі можа быць важная і вырашальная, ці ўсё ж такі гэта ўсё больш другасныя рэчы? Гэта сістэмная рэч, ўсё гэта трэба рабіць, і тут другасных рэчаў, калі мы кажам пра Беларусь, проста нема. Кожная група, кожны чалавек зараз на кошт золат. Асабліва тыя людзі, якія актыўна гатовы ўдзельнічаць у працэсах перамену. Тым больш, калі мы кажам пра дыаспору, калі ёсць матэрыяльныя сродкі, калі ёсць жадаючыя, калі ёсць база. Ўсё гэта трэба рабіць, бо гэта не толькі элемент і інструмент перамены ў Беларусі, мы трэба яшчэ таксама ж глядзець на тое, што будзе пасля сыходу Лукашэнка, неважна ў якім фармаце мы яго скінем, ці ён там сам адкінецца, ці будзе скінуты праз нейкія дзеянні. Пытанне яшчэ нашага будучага пасля вызвалення Беларусі. Таму роля дыаспары ёсць вельмі важна, гэта вялікі патэнцыял, гэта адукаваныя людзі, гэта актыўныя людзі. І таму сістэмнае ўзаемадзеянне па ўсіх гэтых накірунках гэта фундамент таго, што мы пераможам, і фундамент таго, што мы пабудуем новую Беларусь. Спадар Павел, напрыканцы нашай размовы хацеў таксама вас яшчэ запытаць, як у палітолага, як вы ацэньваеце тое, што узурпатар літаральна вось устаў з-пад кропельніцы, адключыўся да тых катэтараў і зноў паляцеў у Маскву, і там ужо прэзідэнт Казахстана пры ім так публічна гаворыць, што там Лукашэнка з Пуціным стварылі практычна супольную дзяржаву па формуле адна дзяржава, дзве краіны, і што ў іх нават ядравая зброя адна на дваіх. Пра што гэта, на вашу думку, сведчыць? Першае, гэта сведчыць пра тое, што Казахстан разумее небяспечнасць гэтых працэсаў і не збіраецца ў гэтых працэсах удзельнічаць. Нават Еўразійскі саюз разглядае як элемент гібрыднага ўздзеяння на тых краінаў. Канешне, дэмарш на сённяшні дзень ён наўрад ці зробіць, але бачучы, што Расія хістаецца, слабівае, ён можа сысці з гэтых праектаў, як і заявы Арменіі пра сыход з АДКБ. Што тычыцца Лукашэнка, то я думаю, што ключовае пытанне справы трэба было вырашыць 9 траўня, калі мы кажам пра Беларусь, пра ролю Беларусі, далейшыя крокі. Але ён гэтага зрабіць не мог па прычыне складанасці са здароўем. І вось, калі з'явілася магчымасць, паехаў знову туды, напэўна, будуць весціся размовы не толькі пра еўразійскі звяз, бо гэта мёртвая, па сутнасці, сёння структура. Ну, хутчэй, канешне, Пуцін дэманструе, што ўсё ідзе па плану, і ў тым ліку еўразійскай прасторы трэба дэманстраваць моц, уплывы, бо калі не збіраць такія мерапрыемствы у момант, калі на галаву ляцяць ракеты, то гэта паказаць, што ты ўжо ні на што не ўплываеш. І Пуцін намагаецца такімі, паглядзіце, якія пафасныя выступ, зборы, ледзь не з'езд, паказаць, што сітуацыя кантралюецца, перш за ўсё, для азіяцкіх краінаў, тіграў, якія кінуцца адразу, як толькі гэты велізарны монстр будзе паміраць, яны кінуцца яго рваць. І каб гэтага не наступіла зараз, вось праводзяцца такія мерапрыемствы. Спадар Павел, дзякую вам вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. Думаю, яшчэ не раз будзем з вамі скантактоўвацца, каб пачуць вашу экспертызу. З намі на сувязі быў Павел Усаў, беларускі палітолаг, а таксама прадстаўнік руху «Вольная Беларусь». Мінула 2.5 года з моманту арышту журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай. 21 траўня зняволеная Кацярына стала лаўрэаткай прэміі Беларускай Народнай Рэспублікі «Пагоня», што ўручалі ў Варшаве. З гэтай нагоды радыёрацыя пагутарыла з Кацярыніным мужам Ігарам Ільяшом, які распавёў, як ягоная жонка пачуваецца ў няволі. У галоўным Кацярына не змянілася, але безумоўна, кажа Ігар Ільяш, турма пакідае пэўны адбітак на кожнай асобе. Мы атрымліваем сувязь толькі праз ліставанне і гэткія званкі кароткія. Адчуць праз гэта вось такую сувязь вельмі шчыльную не заўсёды атрымліваецца. І я разумею, што, канешне, будуць нейкія адбітак пакіне. Гэта вельмі трагічны і драматычны досвід. За час зняволення Кацярына стамілася фізічна і маральна. Сведчыць яны муж Ігар. І здароўе таксама не палепшаецца за 2.5 гады. Напрыклад, пагоршыўся зрок, і агулам не стала яна больш вынослівая за гэты час.
безумоўна, цяжка сказаць на конт таго, колькі яна гатовая вытрымаць. Безумоўна, яна маральна трымаецца. Яна трымаецца і верыць у тое, што ўсё ж змі будуць нейкія пазітыўныя змены, і гэта не будзе тэрмін у 8 гадоў. Паводле Ігара Іліша, пісаць ці не пісаць прашэнне на памілаванне – асабістая справа кожнага. Само па сябе прашэнне памілу ні на што не ўплывае. Калі ёсць жаданне чалавека вызваліць, то гэта іншая справа. І на якіх умовах гэта адбываецца, гэта ўжо ўсё індывідуальна. Але як масавая заява, напісанне прашэння памілавання зараз гэта дакладна не мае нейкага практычнага сэнсу. Для палітвязняў і іхных сваякоў важнае любое падтрыманне, кажа Ігар Іліяш. У тым ліку і акцыі салідарнасці, што ладзяць беларускія дыаспары ва ўсім свеце. Іх трэба рабіць, калі гэта магчыма. Гаспадарства ўжо ў нядзелю канцэрт гурта Navi Band у Варшаве. 28 траўня музыкі заспяваюць у клубе «Неба». Квіткі яшчэ ёсць, артысты чакаюць сустрэчы са сваімі прыхільнікамі і абяцаюць прывезці на канцэрт свой мерч. А проста зараз давайце паслухаем у іх выкананні песню, якая дакранецца да сэрца кожнага беларуса. Музыкі ж праз момант з'явяцца ў нашай студыі. Доўгі дзень, теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в куталёки, сбегли зайки все в лясы, смолкли птушек голосы. Гаспадарства, але заклікаю пакуль што яшчэ не класціся спаць, яшчэ калі ласка паглядзіце нас, бо ў нашай студыі Ксенія Жук і Арцём Лукаянка з гурта Navi Band. Вітаю сардэчна, Ксенія, Арцём. Прывітанне. Слухайце, з якімі эмоцыямі падыходзіце да канцэрту ў Варшаве? Заўсёды гэта змешаныя эмоцыі. Па-першае, канешне, мы рады, што ёсць канцэрты, што людзі прыходзяць на іх, вялікі дзякуй ім за гэта. А другая эмоцыя – гэта, канешне, горыч і туга па радзіме і па ўсяму таму, што адбываецца. Але гэта як тэрапія. На канцэртах мы чакаем заўсёды сустрэчы, бо гэта цудоўна падпітвае душу, падпітвае нашу веру і надзею. Так, і натхняе. Ксенія, можна сказаць, што натхняе таксама, што беларускія нашы слухачы, якія прыходзяць так, вашыя прыхільнікі, яны таксама натхняюць вас на новую творчасць. Так, гэта праўда. І кожны раз, калі мы сустракаемся, мы адчуваем, што ёсць яшчэ час для нас, каб пісаць песню. Ёсць людзі, якія прыходзяць і чакаюць на гэты час, каб яшчэ раз сустрэцца на іншы канцэрт. Таму мы натхняемся, яны натхняюцца. Такі калабарацыя натхнення адбываецца на канцэртах. А часам таксама, я думаю, што многія глядзяць пэўныя там лайвы ў Інстаграме, ці яшчэ недзе з гэтых канцэртаў тыя людзі, якія ў Беларусі знаходзяцца, не могуць вас ужывую паслухаць. Арцёме, ці чакаюць вас на нядзельным канцэрце ў Варшаве, або гэта вялікі сольны канцэрт вашага гурта, нейкіх такіх новых твораў, ці хутчэй гэта будзе такая класіка, вядомая ўсім нам? Ну, так, па-першае, у нас будзе сакрэтны госць. Гэта будзе артыст, якога, я ўпэўнены, ведаюць усе у нашай краіне, і гэта будзе цудоўны такі дуэт упершыню на сцэне, менавіта на канцэрце ў Варшаве. Не будзем пакуль казаць, хто гэта, убачыце. Захаваем інтрыгу. Так, дакладна. Па-другое, мы будзем спяваць так, штосьці новае. Мы зараз рыхтуем новы альбом, таму ўжо будзем з радасцю дзяліцца тым, што ёсць, і рыхтаваць ўжо далей новы альбом, але штосьці, напэўна, і зайграем. Паглядзім. Ксенія, можа такое пытанне трошкі прыватнае, але ўсё ж такі, як вы цяпер з Арцёмам пачуваецеся на вымушанай эміграцыі? Ці можна сказаць, што вы ўжо звыкліся да Польшчы і адаптаваліся? Вельмі такое складанае пытанне заўсёды гэтай качэлі. Але галоўнае, што мы зразумелі, што ёсць падтрымка, што нашыя людзі, яны заўсёды хочуць адчуваць гэтае нібыта пачуццё дома. І мы яго захоўваем у сябе, і нібыта той момант, што мы побач, не так далёка ад Беларусі, ён таксама нас падтрымлівае вельмі моцна. І мы, ведаеце, да гэтага ставімся ўжо больш з такім з надзей, з чаканнем і надзей. Вось.
падаецца. Ці вы таксама вось кажаце пра чаканне і надзею, ці вы маеце адчуванне нейкага аптымізму? Бо зноў такі, можа, не вельмі хацелася б так з культурніцкай тэмы да такой больш палітычнай, але ўсё ж такі, калі маем гэтыя навіны штодня, вось я таксама як журналіст адчуваю гэта, што вельмі мала добрых навінаў. Напэўна, вы таксама калі іх чытаеце, ці ў вас яшчэ застаецца вось нейкае такое пачуццё аптымізму для нашай краіны? По-рознаму бывае. Бывае по-рознаму, канешне, але аптымізм ёсць у тым, што аптымізм ёсць у тым, што людзі не пакідаюць адзін аднога ў такой сітуацыі, што людзі яшчэ больш сталі падтрымліваць, яшчэ больш вырасла запатрабаванне на культуру, беларускую культуру. І упэўнены, што перамены будуць адбывацца, але, напэўна, не так хутка, як мы гэтага хочам. Гэта трэба прыняць, ісці далей. І самае галоўнае не маўчаць, а працягваць гаварыць, спяваць, рабіць, збірацца разам. Бо менавіта там, на тым баку, яны чакаюць, каб мы як мага больш перасталі гаварыць, перасталі спяваць і замаўчалі ўвогуле. Таму наша задача працягваць, гучаць, быць гучнымі. Ксенія, вось ведаем таксама, што вы з Арцёмам, гэта дуэт надзвычай папулярны ў Беларусі. Вы ездзілі на Еўравізію ад Беларусі. Гэта проста быў фурор для, ну, мне здаецца, для ўсіх грамадзянаў, якія тады актыўна сачылі за гэтым конкурсам. Вось у вас вельмі шмат прыхільнікаў унутры краіны. Так. Вось як вы адчуваеце, можа быць, праз нейкія такія персанальныя кантакты, як людзі ўнутры краіны цяпер вось успрымаюць беларускую культуру, беларускую мову, беларускую музыку? Ці маем вось у гэтай цемры, якая адбываецца з дзяржаўнага боку, прагрэс ад боку простых людзей? Мне падаецца, што што гэта немагчыма, каб яно сышло, што людзі, якія хочуць, якіх яшчэ той свет застаўся, яны хочуць чуць беларускую мову, яны слухаюць беларускую мову. І запатрабаванне вырасло. Бо я зараз, калі браць проста з такую сухую статыстыку, калі я гляджу нашы соцсеткі, то большасць людзей, гэта прыкладна 55-60% адсоткаў людзей, якія сочаць за намі ў сацыяльных сетках, гэта людзі з Беларусі. То бок, мне здаецца, гэта шмат аб чым гаворыць. Не ўсе яшчэ з'ехалі. Адбываецца гэта так. Акурат вельмі добры момант. Таксама так вось і незалежныя медыя фіксуюць, што ўсё ж такі нас пераважная большасць чытае, глядзіць менавіта з Беларусі, то бок беларусы дбаюць пра сваю будучыню. Яшчэ вось толькі нагадаць для нашых гледачоў, што ў нядзелю 28 траўня о 20 гадзіне у клубе «Небо», гэта новы свят 21 у Варшаве, адбудзецца канцэрт гурта «Navi Band». І спадарства, як мы чулі з анонсу, квіткі яшчэ застаюцца. А цяпер спадарства, я на сёння падзякую, дзякую, што глядзелі студыю «Белсад». Застаньцеся яшчэ на момант, таму што я хацеў бы запрасіць Ксенію Жук і Арцёма Лук'яненку выканаць нам для наших гледачоў песню.
остаюся ветром. У думках я повторяю слова, які я никому не сказать. Улететь в твоих очах анёла, улететь и никому не отдать. На первый дух ты мне подкажешь, коли поставить все бачу.